Сирийский диктатор Башар Асад уцёк з Сірыі. Сталіца краіны Дамаск пад кантролем паўстанцаў. А падавалася б, бязмежная падтрымка ад уласнага народа. На апошніх выбарах за Асада па афіцыйных дадзеных прагаласавала 95% насельніцтва. І што не менш важна, яго ўсеаб'емна падтрымліваў Владзімір Пуцін. Нават расійскія вайсковыя базы ў Сірыі размясціў. Не дапамагло, усё развалілася за некалькі дзён. Гэта мне нагадвае нейкую іншую краіну, дзе дыктатара таксама ўвесь народ просіць застацца, маўляў, вельмі нада. І з Крамля падтрымка бязмежная, і базы, калі трэба, вайсковыя. Але ўсяму калі-небудзь прыходзіць канец. Яшчэ учора ты імператар кароўнікаў ды ротарных жатак, а сёння, паджаўшы хвост, бяжыш у Ростов. Вітаю вас, гэта тыдзень з Ігарам Кулеем. І сёння ў выданні. Дзе знаходзіцца Башар Асад і што будзе з Сірыяй пасля перамогі паўстанцаў? Город Дамаск вызвалены, тыран Башар аль-Асад звергнуты. Усе несправедліва асуджаны ягоным рэжымам вызваленыя з турмы. Беларускіх школьнікаў кармілі атрушаным мясам. Прапаганда маўчыць. Генпракуратура хавае скандальную крымінальную справу. Они могут содержать токсичные вещества, да, то есть при разложении белка выделяются трупные яды, которые вызывают тяжелое отравление. І куды хоча Грузія? На захад ці на ўсход? Абмяркуем гэтае пытанне са спецыяльным госцем. Башар Асад – апошні кіраўнік, які заставаўся пры ўладзе пасля арабскай вясны, што адбылася 13 гадоў таму, страціў уладу. Надышоў канец дынастыі Асадаў, што правіла паўстагоддзя. Пратурэцкія паўстанцкія сілы меней чым за 2 тыдні ўзялі пад кантролю Сірыю і сталіцу Дамаск. На вуліцах гарадоў свята людзі вераць у тое, што краіна можа змяніцца да лепшага. Але ёсць і больш стрыманыя галасы. Марыля Дакуцька працягне. Амаль чвэрцьстагоддзя праўлення Башара аль-Асада ў Сірыі падобна падышло да канца. У ноч на нядзелю атрады паўстанцаў увайшлі ў сталіцу краіны Дамаск. Не сустрэўшы супраціву з боку асадаўскага войска, баевікі захапілі турму ў Саіднаі, аэрапорт і будынак дзяржаўнага тэлебачання. Ласка ўсемагутнага Аллаха, горад Дамаск вызвалены, тыран Башар аль-Асад звергнуты. Усе несправедліва асуджаны ягоным рэжымам вызваленыя з турмы. Сам жа Башар аль-Асад пакінуў сталіцу. Паводле сайту Flight Radar 24, перад самым узяццем Дамаску з аэрапорту вылецеў самалёт Іл-76 авіякампаніі Syrian Air. Спачатку борт скіраваўся ва ўзбярэжны раён краіны, дзе размешчаная расійская вайсковая база. Аднак пасля зрабіў рэзкі разварот, пайшоў на зніжэнне і ў выніку знік з радараў. Агенцтва Reuters са спасылкаю на ўласнай крыніцы паведаміла, што акурат на гэтым борце і быў аль-Асад, лёс якога цяпер невядомы, як і тое, у чыіх руках улада ўкраіны. Серьезный вопрос, я бы сказала, на $1 миллион, и ответа на него точно никто дать не может, потому что в прошлом у этих группировок, которые сейчас взяли Дамаск, взяли под свой контроль практически всю территорию Сирии, значительную часть, было много разногласий между собой. То есть это не одна группировка. Плюс есть группировки и силы, которыми они, в общем-то, не сотрудничали. Сейчас это прежде всего силы демократической Сирии, основной костяк, который составляет курды. Они контролируют где-то примерно треть сирийской территории, север и северо-восток. И у них достаточно напряженные отношения, к счастью, из антиасадовских сил, которые сейчас взяли контроль над Дамаском. Паступае звесткі, што паміж групоўкамі ўжо адбыліся першыя сутычкі, а вось расійскі кантынгент, размешчаны на вайсковых базах, у канфлікт не ўступае. Хоць на пачатку паўстання паветрана-касмічныя сілы Расіі наносілі ўдары па пазіцыях баевікоў у Алепа ды Ідлібе. Пазней кіраўнік МЗС Расіі Сергей Лаўроў назваў антыасадаўскія сілы законнай апазіцыяй. Афіцыйна Масква не каментуе, ці збіраецца выводзіць сваіх вайскоўцаў і тэхніку з тэрыторыі Сірыі. Никому не хочется ликвидировать и терять 2 крупные базы, которые с таким трудом, в общем-то, достались. Возможность потенциальная есть, потому что Хаят Ахир Ашам
готов был проявлять, в общем-то, готов был сотрудничать, в том числе и с Россией, говорил о том, что если Россия не будет, в общем-то, биться за Асада, то он готов с ней сотрудничать так же, как и с другими сторонами. В принципе, я думаю, они не хотят складывать яйца в одну картину, полностью зависеть от Турции или полностью зависеть от США, поэтому будут находить разные варианты, но, опять же, с точностью и определенностью, как всегда на Ближнем Востоке, учитывая быстро меняющиеся реалии, ничего предсказать невозможно. Башар прыйшоў да ўлады ў 2000 годзе, змяніўшы ў прэзідэнцкім крэсле свайго бацьку Хазефа Аль-Сада. На пачатку палітычнай кар'еры ён праводзіў досыць ліберальны курс. З турмаў вызвалілі палітвязняў, з'явілася незалежная прэса, недзяржаўныя арганізацыі і прыватныя банкі. Адліга кончылася ў 2011 годзе, калі ў краіне разгарэлася грамадзянская вайна. Злучаныя штаты падтрымалі апазіцыйныя сілы. Асаду-малодшаму удавалася задушыць актыўны канфлікт і ўтрымацца пры ўладзе, не без удзелу Расіі ды Ірану. Афіцыйна на прэзідэнцкі пост Башара абіралі 4 разы. Апошнія выбары ў Сірыі адбыліся ў 2021 годзе. Паводле Цэнтр выбаркам Украіны Башар Аль-Асад атрымаў абсалютную большасць галасоў – 95%. Марыля Дакуцька, Белсад. Нарэшце, паводле Міністэрства замежных справаў Расіі, Башар Аль-Асад пакінуў свой пост кіраўнічы ў Сірыі, а таксама пакінуў краіну. Дзе ён цяпер знаходзіцца, невядома. І абсалютна неверагодная гісторыя з Беларусі, у якую нават цяжка паверыць. На працягу 5 гадоў у дашкольныя установы сталіцы і раёну траплялі вырабы з мяса, якое, імаверна, выцягвалі са скатамагільнікаў. Дзякуючы ініцыятыве Белполу, у нашых руках апынуліся дакументы, у якіх Генеральная пракуратура справаздачыцца пра гэтыя скандальныя факты перад Лукашэнкам. Справу расследуюць ціха, няма ні гучных заяваў, ні рэзанансных сюжэтаў прапаганды. Як не раздуваюць шумы вакол рэзкага падзення на Гомельшчыне пагалоўя свінняў, дзе за шырмаю афрыканскай чумы крэпкія хазяйственнікі хаваюць прыпіскі. Пра сістэмныя хваробы, якія ствараюць грамадскую небяспеку, распавядзе Юлія Цяльпук. Дзіцячы садок. Для ўсіх, хто паводзіўся добра і кепска, комплексны абед. Суп, другая страва і дэсерт. Ні выхавальніцы, ні дзеці не падазраюць, што котлета не першай свежасці. На харчовы рынок, у тым ліку ў дзіцячыя сады, гадамі трапляла мяса жывёлінаў, якіх выкопвалі пры гаспадарках аграпрамысловага комплексу. Піша Генпракуратура ў дакладным лісце Александру Лукашэнку. Перахоплены дакумент мы атрымалі ад Белполу. Паводле інфармацыі, якая цяпер правяраецца, злачынная дзейнасць адбывалася не менш чымся 5 гадоў. Недабраякасная мясная прадукцыя рэалізоўвалася таксама ў дашкольнай установы Менску і Менскага раёну. 5 гадоў запар вашыя дзеці елі падліну ў дашкольных установах сацыяльнай дзяржавы. Не дзіва, што пра гэтую крымінальную справу органы публічна не кажуць. У траўні ў СІЗА замкнулі 9 асобаў, 3 з якіх кіраўнікі і заснавальнікі камерцыйных арганізацый у Менску ды Менскага раёну. Яны скуплялі мяса. Яшчэ 13 падазраваных з дзяржаўных і камерцыйных арганізацыяў давалі звесткі пра паморак жывёлы, перавозілі тушы і наладжвалі перапрацоўванне. Я, допустим, не представляю, ладно бы голодали там, во время войны, условно, там было бы такое, что есть нечего. Теоретически даже могу допустить, что, возможно, в зимний период как-то это возможно, когда там теленок, корова, поросенок умер и замерзли, его потом разделали уже замороженного. Вообще в скотомогильник, когда забрасывают падеж, его пересыпают там специальными препаратами, аналог хлорки. Паводле версіі пракуратуры, легальным і здаровым на паперы мяса рабілі ветэрынарныя дактары таварыстваў Прыазёрская агра і Асіповічы аграпрамтэхзап, а таксама брыгадзір таварыства Старадарожская. Вось вам і дыетычная садаўская ежа. Они могут содержать токсичные вещества. Да, то есть при разложении белка выделяются трупные яды, которые вызывают тяжелое отравление. Они могут содержать патогенные микроорганизмы. Это бактерии, такие как кишечная палочка, сальмонелла, это гельминты, это вирусы. Могут содержать антибиотики и химикаты. То есть это вот именно тот случай, когда стоит опасаться антибиотиков в мясе. Генеральная прокуратура правярае выпадкі надыходу негатыўных наступстваў для здароўя насельніцтва і ролю службовых асобаў. Якія факты могуць знайсці?
Вот это вот все у людей, у детей особенно может вызывать отравление с рвотой, диареей, обезвоживанием, нарушение микрофлоры кишечника, может вызывать тяжелые инфекционные заболевания. У дошкольников может быть не до конца сформирована микрофлора, и поэтому заражение может нанести вред как пищеварительной, так и иммунной системам. Микалай Лысянкоў былы старшыня калгасу. Прыводзіць прыклад з уласнай практыкі. Мясакамбінаты не прымалі карову, якая зламала нагу і была застрэленая, каб не мучылася. Такія свежыя тушы прымалі адно забойныя цэхі тыпу райпо. Эксперт дапускае, што гісторыя з дакладным лістом у рэчаіснасці магла выглядаць менш брутальна. Хороший скот шел на убой, его списывали как падеж, и по документам в эту яму забрасывали, закидывали. На самом деле он там не был, а сразу уходил коммерческим структурам. То бок, магчыма, гэта карупцыйная схема, а не гісторыя пра атручванне дашкольнікаў меншыны. Генеральная прокуратура, аднак, сур'ёзна прыглядаецца да жывёльных могільнікаў. Накіравала прапанову ў Савет міністраў. Супольна за облвыканкамамі неадкладна прыняць захады для выключэння несанкцыянаванага доступу да жывёльных могільнікаў, а таксама паступленне недабраякаснай мясной прадукцыі ў рэалізацыю, асабліва ва ўстановы адукацыі. Ініцыююць узмацненне кантролю і адказнасці за незаконны абарот прадукцыі жывёлагадоўлі. Датычыць гэта і свініны. Паводле Гомельстату за 10 сёлетніх месяцаў амаль на 26% скарацілася пагалоўе свіней. Асноўныя страты ў Светлагорскім і Мазырскім раёнах, дзе памерла адпаведна 94 і 84% пагалоўя. Мясцовая прапаганда праігнаравала статыстыку. Выданне «Флагшток» апублікавала сведчанні жыхара аграгарадку ў Светлагорскім раёне. Спісваюць на афрыканскую чуму свіней, але чумы няма. Гэткім чынам спісваюць страты і вырашаюць праблему адсутнасці кармоў. Прыпісвалі велізарныя прыросты, атрымлівалі прэміі і заробкі, а на справе працавалі ў велізарны мінус. Таму і вырашылі абвесціць рэжым АЧС. Гэта самы просты спосаб пазбегчы пиздзей. Калі ідзе ліквідацыя заражанай жывёлы, то яе не ўзважваюць. Такім чынам і нястачу ніхто не заўважыць. Прычынай забою тысяч жывёлінаў сталі праблемы з фінансавай справаздачнасцю і страхадказнасці, зазначае крыніца. Такі спектакль гаспадарцы не атрымалася правярнуць самастойна, звяртае ўвагу наш эксперт. На предприятии все занимаются, то есть от директора до рядового рабочего, все в системе, в схеме в этой участвуют, да, это даже если мелкие приписки. А для того, чтобы африканскую чуму сюда еще приписать, это надо привлечь еще вышестоящее руководство, не только даже районного уровня, я думаю, даже областного. У дзяржаўных выданнях інфармацыя пра афрыканскую чуму свіней на Гомельшчыне не праходзіла. І не дзіва, выпадкі АЧС замоўчвалі з часу іх з'яўлення ў Беларусі. Але Лукашэнку, відаць, адрапартавалі. Наведваючы Гомельшчыну ў жніўні, той дапытваўся і падазраваў. Все-таки это, скорее всего, люди виноваты в том, что мы заносим туда вирус этот. Чынавенская статыстыка з неакрэсленай колькасцю прыпісак кажа пра скарачэнне на 10% пагалоўя свіней у дзяржаўных гаспадарках краіны. Не ведаем пра сітуацыю ў прыватных комплексах і хатніх гаспадарках. Свініна гэта была заўсёды такая катэгорыя, апошнія там, напэўна, 10 гадоў, так, з того часу, як у Еўропе з'явілася гэтая афрыканская чума, так, яна заўсёды якаясьці такая частка сыравіны імпартавалася дзеля пераробкі, так, і Беларусь, напрыклад, мае ў межах еўразійскага эканамічнага звязу пэўныя квоты на беспошлінны імпарт свініны, але, напрыклад, па іншых катэгорыях прадукцыі не мае. Цягам 9 сёлетніх месяцаў на Беларусь прыйшлася траціна расійскага экспарту свініны – 65 тысяч тонаў. Летась цягам цэлага года імпартавалі 85 тысяч тонаў. Кіраўнік рэжыму загадвае вырабляць больш сваёй ялавічыны і свініны. У канцы снежня гаспадаркі мусяць зрабіць справаздачу. У такой сітуацыі цяжка спадзявацца, што будзе менш падробленых дакументаў і такіх абуральных выпадкаў, як гандаль мерцвячынай на Меншчыне. Юлія Цяльпук, Белсат. На гэтым тыдні Дональд Трамп сустрэўся з Уладзімірам Зеленскім у Францыі, а прадстаўнікі амерыканскага і украінскага лідараў праводзілі перамовы ў ЗША. Абмяркоўвалі перспектыву мірных перамоваў з Расіяй і умовы спынення вайны. Але ці магчыма гэта ў хуткай будучыні? Ян Федаровіч працягне тэму.
Владимир Зеленскі, Дональд Трамп і Эммануэль Макрон сустрэліся ў Парыжы на цырымоніі адкрыцця адрэстаўраванага сабору Нотр-Дам, які моцна пацярпеў ад пажару 5 гадоў таму. Падрабязнасці сустрэчы не паведамляюцца, але не сакрэт, што гаворка ішла пра прыпыненне вайны. Дуже хороша зустріч. Вельмі добрая сустрэча. Важна, што яна канструктыўная, і атмасфера істотная, што мы размаўляем. Гаварылі пра Украіну і украінцаў, як іх падтрымаць. Наколькі украінцы моцныя выстаялі падчас гэтай расійскай агрэсіі. Мы ўсе хочам, каб быў мір. Але для нас надзвычай важна, гэта наша пазіцыя, каб мір быў справядлівым для нас усіх. Урэшце днямі выданне Wall Street Journal паведаміла пра пачатак перамоваў паміж кіраўніком офісу прэзідэнта Украіны і прадстаўнікамі Трампа. Мы пока что не знаем, что будет предлагать Трамп. Поскольку его надо остановить убийство, это как бы непонятная формула, потому что можно, заставить Украину и Россию прекратить стрелять на какое-то время. Но это точно не решит такие ключевые проблемы, которые есть между Украиной и Россией, между Россией и Европой, между Россией и Соединенными Штатами. Сам Владимир Зеленскі тыдзень таму казаў пра неабходнасць уступлення Украіны ў НАТО як дзейснай гарантыі бяспекі. Маўляў, абяцанні дэкларатыўныя не працуюць. Узгадаў ён 30-ю гадавіну Будапешцкага мемарандуму. Згодна з тым дакументам, Вялікая Брытанія, Расія і ЗША бралі на сябе абавязкі паважаць суверэнітэт Беларусі, Казахстану і Украіны у абмен на вывад з тэрыторыі гэтых дзяржаваў савецкай ядравай зброі. Жодного дня цей документ не працюваў. Ніводнага дня гэты дакумент не працаваў, і таму кожны ў свеце цяпер ведае, што подпісу любой дзяржавы, ніякіх запэўненняў ці абяцанняў для бяспекі недастаткова. Патрэбныя эфектыўныя гарантыі. Гэта значыць рэальнае хаўрусніцтва і рэалістычны падмурак бяспекі ўнутры краіны. Расія днямі таксама падзялілася сваім бачаннем заканчэння або, хутчэй, прыпынення вайны. Міністр замежных справаў Сергей Лаўроў даў інтэрв'ю скандальнаму амерыканскаму публіцысту Такеру Карлсону. Ніякага НАТО, ніякіх вайсковых базаў, вайсковых вучэнняў на ўкраінскай зямлі з удзелам замежных войскаў. Давядзецца прымаць да ўвагі рэаліі на зямлі. А гэта не толькі лінія судакранання, але і змены ў Канстытуцыі Расійскай Федэрацыі пасля правядзення рэферэндуму ў Данецкай і Луганскай рэспубліках, у Херсонскай і Запарожскай вобласцях. Цяпер яны ўжо ўваходзяць у склад Расіі згодна з нашай Канстытуцыяй. Гэта рэальнасць. Зрэшты, сапраўдныя мэты Пуціна ва ўкраіне відавочна іншыя. Война не про территории, он хочет разрушения украинской государственности и украинской нации. Мы можем говорить про исправление тех ошибок, которые он так сам говорил, которые его предшественники, советские, российские, сделали за предыдущие 100 лет. Магчымасць спынення вайны паміж Расіяй і Украінай усур'ёз хвалюе Лукашенко, які неаднойчы выказваў спадзеў паўдзельнічаць у будучых перамовах. На переговорах по Украине должны присутствовать белорусы. Почему? Потому что это наша проблема. Я не хочу, чтобы там решались вопросы, наши вопросы без нас. Беларусь як суагрэсар, як удзельнік вайны супраць Украіны, можа быць аб'ектам перамоваў. У гэтым зацікаўлены краіны Еўразвязу, краіны Балты і Польша, а таксама Украіна, бо небяспека з Беларусі была і застаецца. Цяпер лукашэнкаўскі рэжым напоўніцу карыстаецца з вайны. Шэраг прадпрыемстваў ВПК абслугоўвае расійскую вайсковую прамысловасць, за што трапілі пад санкцыі Еўразвязу. Але што можа азначаць для рэжыму паўза ў баявых дзеяннях? Я думаю, что спынение войны даст Лукашенко стабилизацию режиму. Первое, шахеды не будут летать. Другое, не будет погрозы утягивания белорусской армии в войну. То, чего Путин периодично намагается досягнуть. Третье, не будет погрозы какой-нибудь атаки с территории Беларуси. Так что в выпадку спынения войны Лукашенко забяспечыць свой режим. Зрэшты, калі менавіта могуць адбыцца меркаваныя мірныя перамовы паміж Украінай і Расіяй і пры якіх умовах, яснасці пакуль няма. До кінця року вони не почнуться. До конца года яны не пачнуцца. Да інаўгурацыі Трампа яны не пачнуцца. У першыя 100 дзён прэзідэнцтва Трампа яны, я думаю, таксама не пачнуцца. Можам казаць, што цягам наступнага паўгода гэтага не адбудзецца. Усё будзе залежаць ад развіцця сітуацыі на фронце, бо гаварыць пра перамовы ва ўмовах, калі Расія, на жаль, паскорыла тэмпы свайго наступу, надзвычай складана.
Паводле тэлекампаніі BBC, якая спасылаецца на сваю крыніцу ў НАТО, цягам лістапада страты расейцаў у жывой сіле былі надзвычай высокімі – 1500 чалавек на дзень. Аналітыкі ж Інстытуту вывучэння вайны перакананыя, што нават такія страты ніколькі не змяншаюць рашучасці Расіі працягваць наступ у тым жа тэмпе. Ян Федарович, Белсат. А ў студыю праграмы «Тыдзень» завітаў камандзір палка імя Кастуся Каліноўскага Павел Шурмей, які зараз знаходзіцца ў еўразвязе, у Польшы, праводзіць сустрэчы з беларусамі Літвы і Польшы. Была ўжо Вільня, Гданьск і Вроцлаў, зараз Варшава. Добрый вечар. Прывітанне. У нас ёсць магчымасць з вами сёння размаўляць, менавіта таму, што апошняя сустрэча у вас была з беларусамі Варшавы. Давайте назовем вось тое, што адбываецца такім словам турне. І хацеў бы запытацца, навошта вы яго праводзіце? Навошта яно вам увогуле патрэбнае? Слова турне не зусім падыходзіць. Гэта службовая камандыроўка і навошта гэта адбываецца? Таму што праз працу памылкі нашых папярэднікаў мы страцілі давер дыаспар, давер беларусаў, фондаў, і мы жадаем аднавіць гэты давер і таксама палепшыць наш рэкруцінг. Ой, ведаеце, вы так кажаце, прям вось страцілі давер. Я упэўнены, што калі правесці сёння апытанне сярод беларусаў, то даю амаль 100% гарантыю, што полк Каліноўскага будзе на першым месцы па даверы, як украінская, напрыклад, армія з'яўляецца зараз украінскае войска па даверы в Украіне. Але калі вы сустракаецеся з беларусамі ў замежжы, якія пытанні вам задаюць найчасцей? Розныя пытанні, але найчасцей, самыя непрыемныя. Не так, гэта не тое слово, самыя непрыемныя, выбачаюсь. Самыя балючыя пытанні, гэта пра нашых хлопцаў, якія патрапілі ў палон летам 22-го года і, на жаль, праз якіх няма ніякіх звестак з восені 22-го года. Ну і пра тое, што адбылося з Васілём Верамейчыкам. Давайте назовем складаныя пытанні. Як вы на іх адказваеце? І ці сапраўды яны для вас складаныя? Так, яны для мяне вельмі складаныя і балючыя пытанні. Таму што, я казаў за хлопцаў, мы нічога не ведаем пра іх лёс, а па Васілю мы разумеем, куды ён патрапіў, праз што гэта адбылося і як цяжка нешта зрабіць. Пачакайце, пра што гэта адбылося? Вы кажаце, што вы ведаеце, пра што гэта адбылося, пра што? Кейс Васіля Верамейчыка. То наш хлопец, былы ваяр палка. Нашы гледачы, я думаю, вельмі добра знаёмы з гэтай сітуацыі. Яго не ўпускалі ні ў Еўропу, таму што яму быў забаронены ўезд, ні ва Ўкраіну, у яго была забарона. У В'етнаме яго затрымалі і выдалі, В'етнам выдаў яго Беларусі. Але вы кажаце, мы ведаем, праз што гэта адбылося. У вас ёсць нейкія падрабязнасці? Я ведаю, што вы расследаванне праводзіце. Падрабязнасцей, скажем так, ва Ўкраіне усе, ад каго гэта залежаць, робяць усё, каб палепшыць яго лёс. А пра што, вось тое, што вы самі пра што вы казалі, пра забарону ўезд ва Ўкраіну, в Літву, адмова Літвы і пра тое, што ён апынуўся ва В'етнаме. Я ўжо сказаў, што я ведаю, што вы вядзеце уласнае нейкае пэўнае расследаванне гэтай гісторыі, як бы разбіраецеся ў гэтым? Разбіраецца ў гэтым ва Ўкраіне тое, хто за гэта адказваць, проста калі я павярнуся з гэтай паездкі, я ўжо буду знаходзіцца там на месцы і больш дасканальна магу займацца гэтым. А пакуль ніякіх уступных дадзеных у вас на гэта? Нічога я вам не магу, на жаль, адказаць. Тады працягну вам яшчэ цяжкія пытанні задаваць. Вы самі сказалі пра тое, што вы хочаце павялічыць рэкруцінг у полк Каліноўскага. Я адчуваю, што, значыцца, з гэтым ёсць нейкая пэўная праблема. Так, праз некалькі умоў ужо амаль што год, як ён стаў пагаршацца, гэтай стомленасць ад вайны, 3 гады у хуткім часе будзе, і праз, зноў жа ж, памылкі нашых папярэднікаў. А што гэта за памылкі? Можаце іх назваць? Вось, яны комплексныя.
пра там абвесткі, пра спыненне рэкруцінга, праз тое, што былыя ваяры, тыя, хто з'язджалі з палка, былыя добраахвотнікі, не становились никому не патрэбныя, праз фінансавую дапамогу, як бы дзіўна не гучала, але таксама гэта датычыцца адно другога, фінансавую справаздачнасць. Вось. І мэта гэтай паездкі, не мэта, а ўжо бачна, што першае, над чым трэба працаваць, гэта легалізацыя нашых хлопцаў, рэабілітацыя іх сямей і дапамога сем'ям загінулых ваяроў. Вы таксама кажаце, нашыя папярэднікі ўжо 2 разы паўтарылі, я хіба мушу гледачам таксама сказаць, што вы маеце на увазе папярэдняе кіраўніцтва, так, палка Каліноўскага, якое вясной у вас пачалася рэформа, летом хіба што ў чэрвені, так, вы сталі выконваючым абавязкаў камандзіра палка Каліноўскага. Вы можете сказаць вось пра гэта таксама рэформу крышачку, якая адбываецца, што вам удалося да гэтага моманту, вось менавіта да сённяшняга дня, за гэтыя паўгады зрабіць? Ну, на жаль, гэта все кажуць пра паўгады, но меншы час мы наладжваем фінансавую праваздачнасць, палепшаем адносіны ў сярэдзіне палка, і каб все гэта лепш паўплывала на баяздатнасць нашага падроздзелу. Тыя, хто, як мы кажам, нашы папярэднікі, гэта была адміністратыўна-тылавая група, можна так гэта казаць. Яе разам з намі ўжо няма. Гэта, магчыма, галоўнае. І гэта даст нам магчымасць скончыць начатую працу. Бо быў такі момант, калі, шчыра кажучы, нават тым, хто сочыць за падзеямі ў палку Каліноўскага, не зусім было зразумела, што адбываецца. Былі соцсеткі пэўныя палка Каліноўскага, адныя соцсеткі профілі пісалі адно пра тое, што адбываецца ў палку, іншыя профілі ў соцсетках пісалі іншае. Зараз гэтага ўжо няма, мы бачым, што як бы ёсць пэўны кантроль над меседжамі, над тым, што пол Каліноўскага камунікуе у прэсу ці размаўляе з людзьмі, якія чытаюць. То бок удаецца ўсё ж такі гэтую рэформу вам як бы завяршыць? На жаль, завяршыць яшчэ не, але мы як мага хутчэй намагаемся прыскорыць, Тарас, і тое, што вы кажаце, што няма ніякіх двух палкоў, ёсць тыя хлопцы-ваяры, якія ваявалі з самага пачатку, якія некаторыя сваім жыццём, здароўем, кроўю зрабілі імя палку, і мы ўсе разам. Вось, і праз гэта нам атрымалася растлумачыць, што ёсць полк, у яго ёсць камандыр, у яго ёсць там прэс-служба, прэс-цэнтр, і трэба камунікаваць з намі. На жаль, так, былыя нашы соцсеткі засталіся не ў нас, але, яшчэ раз кажу, самая галоўная каштоўнасць – гэта людзі, ваяры. Яны разам з намі, таму ўсё ў нас атрымаецца. Вы ўзгадывалі таксама пра дапамогу, пра тое, што актыўна займаецеся вяртаннем даверу і зборам дапамогі для палка. Ці ўдаецца ў гэтым сэнсе супрацоўнічаць з дэмакратычнымі сіламі, таму што ёсць новапрызначаны у аб'яднаным пераходным кабінеце, ёсць новапрызначаны прадстаўнік, так, які замяніў Валерыя Сахашчыка. Ці з ім удаецца палку знайсці супольную мову і неяк наладзіць супрацу? Агульная мова ў нас ёсць, але мы маем надзею пабачыць не толькі агульную мову і дзеянні, вынікі гэтай працы, і таксама пабачыць не словы, а дзеяння з боку дэмакратычных сіл. Дапамога, каб мы пабачылі дапамогу палку і дапамогу былым добраахвотнікам,
Офіс займаецца адвакацыяй гэтага пытання, ну то бок яны адвакатуюць менавіта пытанне дапамогі выплатаў пасля смерці для сямей, легалізацыі байцоў былых у краінах Еўразвяза. Здаецца мне, што гэта трэба пачаць рабіць ці рабіць яшчэ лепш. То бок вы лічыце недастатковай гэтага дапамогу? Так, я лічу, што недастаткова. Я думаю, што пачуюць вас прадстаўнікі офіса і таксама звернуць на гэта ўвагу. Зараз усіх яшчэ хвалюе адно пытанне з перамогай Дональда Трампа ў Злучаных Штатах Амерыкі. Вельмі шмат чутак, вельмі шмат зараз размоваў пра тое, што гэты канфлікт можа быць замарожаны. Вайна Расіі супраць Украіны можа спыніцца вось на той лініі фронту, на якім яна знаходзіцца ў гэты момант. Гэта азначае, што Украіна не зможа вярнуць сабе, прынамсі зараз, акупаваныя тэрыторыі. Як вы ставіцеся да гэтага, як Пол Каліноўска, як байцы самыя ставяцца на месцах да гэтага? Ну, па-першае, гісторыя ўжо не раз паказвала, што нікіх замарозак з Расіяй, перамоў, не тое, што не можа быць, все гэта часова. Прыклад 2014 года і потым гарячая фаза 2022 года. І які б там перамовы не былі, замарозках, все гэта часова. Год, 3 ці 5, і все гэта пачнецца па новай, толькі Расія аднавіць свае сілы. І, на маю думку, полк будзе толькі рыхтавацца і гатовіцца да гэтага. Першае. Па-другое, мы ж разумеем, што ўсё гэта таксама можа датычыцца всей гэтай перамовы, замарозкі, наколькі ў Расіі будуць развязаны рукі там, да дачынення даже да нашай радзімы, да Беларусі. І хто будзе бараніць Беларусь ад Расіі, як і зараз здесь ва Ўкраіне? Мы, беларусы. То бок вы прадбачыце, што ў выпадку, калі вайна спыніцца Расіі з Украінай, Расія можа рушыць у накірунку Беларусі? Усё можліва. І ў такім выпадку што будзе рабіць Пол Каліноўска? Падтрымае супраціў беларускага народа. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Разам з намі быў камандзір палка імя Кастуся Каліноўскага Павел Дзядзька Шурмей. А ў працяг нашай размовы дадам, што Пол Каліноўскага абвесціў калядны збор сродкаў для дзяцей загінулых беларускіх ваяроў. Сума, якую трэба сабраць, вельмі сціплая – 7 000 еўра. І калі вы глядзіце нас зараз у Ютубе, то ў апісанні нашай праграмы можаце знайсці падрабязнасці, як ахвяраваць сродкі. Калі вы глядзіце нас праз спадарожнік, вы можаце знайсці сацыяльныя сеткі палка Каліноўскага, напрыклад, у тэлеграме, і ўжо там даведацца, як гэтыя грошы можна ахвяраваць. Тых, хто знаходзіцца ў Беларусі, хачу папрасіць толькі пра тое, каб памятаць пра сваю бяспеку і ахвяраваць толькі бяспечным для вас спосабам. Чарговы дзень на вуліцах грузінскіх гарадоў неспакойна. Сілавікі перарвалі кароткую паўзу, калі не краналі пратэстоўцаў, і ў ноч на суботу затрымалі не меней за 48 удзельнікаў мітынгаў. Праваабарончыя арганізацыі паведамляюць, што ў пастарунках людзей катуюць і збіваюць. Вядома, што пакрысе заводзяць адміністрацыйныя і крымінальныя справы. Прычым пры судовых разборках не прымаюцца да ўвагі сведчанні аб гвалце з боку сілавікоў. Рашэнні грунтуюцца выключна на паказаннях паліцэйскіх. Падрабязней у наступным матэрыяле. Вось ужо другі тыдзень у Грузіі трываюць акцыі пратэсту. Штовечар людзі ў розных гарадах выходзяць на галоўныя вуліцы з дзяржаўнымі сцягамі і колерамі еўрапейскага звязу. Пратэстоўцы патрабуюць паўторных парламенцкіх выбараў ды скасавання прынятых урадам пастановаў, датычных паўзы на шляху еўраінтэграцыі краіны да 2028 года. У адказ сілавікі жорстка разганяюць мітынгі, выкарыстоўваючы вадамёты, пярцовыя спрэі. Вядома, прынамсі, пра 400 затрыманых асобаў. Пад пераслед трапілі прадстаўнікі апазіцыі і актывісты. Гэтак у сераду 4 снежня ператрусы ўчынілі ў офісах партыяў. Бадай, самым гучным стала затрыманне аднаго з лідараў кааліцыі за перамены Ніка Гварамія за нібыта адміністратыўнае парушэнне. Таксама паліцыя затрымала 2 прадстаўнікоў партыі «Моцная Грузія». У
пятніцу 6 снежня Міністэрства ўнутраных справаў паведаміла пра не менш як 23 заведзеныя крымінальныя справы на ўдзельнікаў пратэстаў. У дачыненні 13 чалавек вядзецца расследаванне паводле артыкулу аб арганізацыі групавога гвалту ды хуліганстве. Адну асобу вінавацяць у рыхтаванні выбуху. Ім пагражае да 9 гадоў зняволення. Супраць яшчэ 9 распачатыя справы за шкоду маёмасці ды напад на паліцыянтаў, за што могуць прысудзіць да 7 гадоў калоніі. У самым сілавым апараце распачаліся звальненні. У адстаўку падаў кіраўнік падраздзялення МУЗ Грузіі Ираклі Шейшмелашвілі, які акурат займаўся разгонам пратэстаў у Тбілісі. А таксама 4 ягоныя намеснікі, інструктары спецназу ды аператары вадамётаў. Адбылося гэта пасля публікацыі ў апазіцыйным медыа «Твары» каля 150 імёнаў сілавікоў, якія маюць дачыненне да задушэння пратэстаў. На гвалтоўныя дзеянні грузінскіх сілавікоў зрэагавала Украіна. Уладзімір Зеленскі ўвёў санкцыі супраць кіраўніцтва Грузіі. На пачатку тыдня пра ўвядзенне абмежаванняў заявілі таксама краіны Балтыі. Санкцыйны пакет рыхтуюць Злучаныя Штаты. Не выключаюць такой магчымасці і ў еўрапейскім звязе. А я вітаю ў нашай студыі доктара гуманітарных навук, дыпламата Марыуша Машкевіча. У 90-х і на пачатку 2000-х вы былі амбасадарам і консулам у Беларусі, а з 2016 па 2024 вось да зусім нядаўна, яшчэ літаральна некалькі тыдняў таму, вы былі амбасадарам Польшчы ў Грузіі. Вось, мы зусім недавно з вами мелі вялікае інтэрв'ю, якое было апублікавана таксама на нашым YouTube-канале, таксама з'явілася ў гэтай праграме «Тыдзень». Тады мы размаўлялі з вами пра Беларусь у асноўным. Сёння я хочу, конечно, паразмаўляць з вами пра Грузію. Добрый вечер. Добрый вечер, Игорь. Дякую за запрошение. И хочу сказать, что вельми ценю вашу працу тут у Белсаце. Тады вырашыў прыйсці. Дзякуй вялікі. Ведаеце, калі пытацца пра Грузію, я б хацеў так пачаць, можа, крышку здалёк. Людзям уласціва так спрашчаць крышку сітуацыю, апісваць яе як чорна-белую адносна таго, што адбываецца. Вось і зараз я вельмі шмат чытаю пра тое, што у Грузіі прыйшлі да ўлады прарасійскія сілы, і таму адбываецца вось такі антырасійскі пратэст. Я ведаю, таму што мы з вами уступна размаўлялі і бачу ваше іншае інтэрв'ю, што вы не зусім пагаджаецеся з гэтай пазіцыяй. Вы маеце крышачку іншае на гэта погляд. Можаце ім падзяліцца? Причиной такого повороту у России, як мы называем, як польские эксперты вельми часто называют, было то, як поводился Західна Європа, США у відносинах до України. Грузины просто стипло полічили, что им от этого супрацовництва не будет никакой корысти, потому что 2008 год показал, что никто не пришел с допомогой, хуткой допомогой, як Россия напала на Грузию. И этот досвид дал им такое меркование, что можно с другими домовиться, у тем лику с Россией, с китайцами, с другими партнерами, с Турцией, с Азербайджаном. И я бы назвал этот уряд, эту правячую екипу, якая зараз має більшість у парламенті, як екипу таких бізнесовців, які роблять просто інтерес, з ким можна і як буде корисно для Грузії. Это патриоты так само Грузии. Это мы не можем сказать, что им обыяково все это, но они, на жаль, використовують эти самые дренные досвіди Беларуси и России с тиснением на громадянскую супольнасць. І гэта вельмі дрэнна. То бок ідэалагічна там вось менавіта такой прарасійскасці ідэалагічна там няма. А як жа вось гэтыя законы, такія, якія паўтараюць гэтыя расійскія таксама законы аб замежных агентах, так, копія просто. Этот закон о замежных агентах, причиной того было
каб арганізацыі, якія падтрымліваюць і супрацоўнічаюць з апазіцыйнымі партыямі, не мелі дапамогі з захаду. Это просто так. І атрезаць ім кісларод у такім сэнсе беспасярэднім. І гэта сталася так, на жаль, з конsekwencjami, jakimi było zamrożenie dialogu z Brukselą. A to ja mam na uwadze proces integracji Gruzji w Евросоюз, Евросвяз. Так вось тое, што зрабіла зараз кіруючая гэтая партыя, яны сказалі, да 2028 года мы замарожваем гэтыя адносіны. Калі вы кажаце, яны больш бізнесмены, чым прарасійскія, навошта тады замарожваць гэты дыялог з еўразвязам і гэты вось працэс? Прем'єр-міністр Кобахідзе на самой рэчы, ён сказаў, як будзе, якая тактыка будзе гэтага ўряду у адносінах да Еврозвязу, но з другога боку, дзень пасля кіраўнікі гэтай партыі пачалі даваць назад, говорили, что это не так прямо, мы не будем замораживать, это просто в Еврозвязе нас не вельмі чакаюць, не вельмі нас разумеюць, і тады мы хочам просто так показать, что мы ганорныя, люди хоноровыя, и не будем ісці на іх по іх сцэнарыі. Да. І трэба падкрэсліць, што у гэтага грузінскага ўраду вельмі цёплыя адносіны з венгерскім урадам. Яны просто пашыраюць сваю магчымасць уплыву на эти уряды Евросвязу, якія больш, так я бы сказаў, на канфліктным курсе з Еврокамісіяй, з Брюсселем. Да. Тады што будзе пасля 28 года? Ну вось, напрыклад, яны кажуць, мы замарожваем до 28 года, гэта, а што будзе пазней? Ёсць нейкае разуменне? На жаль, у этой партии правячей у Грузии есть вельми эффективная тактика, но у них проблемы со стратегией. И они не разумеют, что будущее для Грузии – это wspólnota ценностей европейских, которые будуют будучыню для краіны, для грамадзянства. І з этой стратегией, мне здаецца, у этой экипы проблема есть. И у них нема этой стратегии. Они просто так сказали 28 год, ну потом побачим, як будзе, может поменяется что-нибудь на нашу користь. Так что... Мы з вами про кіруючую партыю крышачку зараз паразмаўлялі. А што за пазіцыяй? Наколькі яна моцная ў Грузіі сёння? Я так разумею, президент на чале гэтай апозіцыі. Ну, президент не был на чале, и он был в конфликте с большостью оппозиционных активистов. До выборов оппозиция не могла сформовать одного блоку, одной такой стратегичной коалиции, которая могла бы выиграть эти выборы. И там были три такие блоки оппозиционных партий z liderami, jakie byli raniej u konflikcie z prezydentem, z Salome Zurabiszwili. I to problema. No, na koniec oni przyszli k temu, że oni jakby aktywni razem, no to, co było związane z Michailem Saakaszwili, wielmi silno разделяет, делить эту супольность. Яны не пагаджаюцца. Они не пагаджаюцца. Шмат людей мае жаль до Саакашвили, яны критикуюць яго, и яны не хотят быть з ним разом у одной коалиции, з людьми, якія ассоциируются с Саакашвили, с этим урадом
третьего президента Грузии. Да рэчы, тое, што апазіцыя не выйграла гэтыя парламенцкія выбары, якія вось адбыліся нядаўна, гэта сумленныя выбары, ці там былі нейкія месцы фальсіфікацыямі? Вы яшчэ былі ў той момант? Вы ведаеце лепш за мяне, што у постсоветской просторе выкористовываются так называемые административные ресурсы. Это означает, что частка громадянства голосует на данную партию, правящую партию, но треба допрацовать разными методами, насильно, подкупывать, разными дробными фальсификациями, повысить этот процент и результат упреканцу. И тогда мне сдается, что на грузинское мажение, грузинскую мечту, Мару, голосовало где-то 40%. И они, кажется, так просто доробили себе дорисовали себе 12%. Да. И оппозиция на самой справе, она могла бы иметь больше за грузинскую Мару в результатах. Но то, что они пошли в трех блоках, трех коалициях, это их, напевно, ослабило. Вы скажете зараз, что грузинская Мара это не пророссийская больше партия, а такая бизнесовая партия, так? Такая партия з разліку, якая лічыць, дзе ім лепш. Ці яны могуць мець нейкі вось такі трэці шлях, вось як спрабаваў у свой час Лукашенко гуляцца, так? Што мы вот тут і з захадам адной ногой, і з усходам. Могуць яны быць не под кімсьці, не цалкам з кімсьці, а себе позиционовать як мост там на Кавказе? Они такие технократы, тут глубокой думки я не бачу у лидеров грузинской Мары. Это просто тактично бизнесовый такой суполка, такой бизнес-проект, у яким вельми шмат розных людей, у розных поглядах, у розных z różnej historii politycznej i to nie partia cenności, to partia prosta wspólnego biznesu, wspólnego interesu i mnie zdaje się, że oni tracą na tym, że te idei jakoś ta mogłaby objednać ludzi wokół nich. Nie ma. Oni starali się u czasu tej wyborczej kampanii do października, to będzie Kastrycznika, tak? Do Kastrycznika pokazać, że самое главное to mir. Pokój, jaki ta partia, dla tej partii самое главное, aby nie być wciągnięty ten konflikt, a тут Ukraina chce wciągnąć konflikt, Zachód chce Gruzję wciągnąć w konflikt, odkryć trzeci front. I właśnie takim czynem oni postarali się, mnie zdaje się, przekonać cząstkę swoich wyborców, gromadztwa. I ludzie wybrali taki gniły kompromis, ja by tak сказал. To, co zaraz widzimy na ulicach Gruzji, to pokazuje, że wielkie rozczarowanie. Після самих виборів, оголошення результатів виборів, не було таких больших конфліктів на вулиці, не було демонстрацій, шмат людей не було. А зараз, після того, як прем'єр-міністр почав говорити, що от відкладаємо ці розмови про асоціацію, про інтеграцію з Єврозв'язом, люди вельми обурились, и это причина того, что мы видим на грузинских улицах зараз. До речі, коли запитатися про грузинські вулиці, тут одразу некалькі вам питань задам. Перше, що буде з гэтым пратэстам, ці ён мае шанец на поспех? Другое, можа, каб нашим беларускім гледачам было таксама больш зразумела, чым гэты пратэст адрозніваецца ад беларускага, чым ён падобны на беларускі пратэст? Ну, а третье задам крышку позднее. Добре. Я бы хотел сказать, что грузины, я там жил амаль 8 годов, грузины это вельми такой энергичный народ, такий народ, який любит импровизацию, який непредсказуемый. И тут может быть все.
Рисовать сценарий, як это будет простый день, праз месяц, это вельми тяжко. Но могу сказать, что динамика нечеканная. Вельми брутальные акции полиции показывают, что они бессильные, что влада боится того развития этого протеста и перехода протеста в больше такие энергичный, больше драматичный, я бы сказал. Разница с белорусскими протестами, я бы сказал так, что грузины привыкли до того, чтобы протестовать. Демонстрации вельми часто, и это нормальный якби, элемент політичного життя Тбилиси, не только Тбилиси, Батуми, Кутаиси. И это частка их просто такой философии життя, что они реагуют на то, что происходит в политике, вельми хутко. И просто праз несколько годин мы можем увидеть большую толпу людей, якая недовольна и организована. И организованно показывает, что она недовольна. У Беларуси это больше вольно, больше медленно происходит. Эти протесты 2020 года, они, конечно, по масштабу они были беспрецедентными. Это я сгоден с вами. Но с другой стороны, в Грузии даже меньшие протесты показывали, что они могут быть эффективными. Даже протесты 2-3 тысяч демонстрантов, и они сильно давят на уряд. Так что таких параллелей я бы не клал. Это совсем другая темпераментность народов, совсем другая культура. А тому і вынік може бути зовсім інший, так? І вынік може бути зовсім інший. Я би хотів додати ще, що апошние 2-3 дня почалися вельми брутальные затримання, збиття демонстрантів. Так само не під час демонстрації, а в квартирах партії, на улицах просто выхватывают такие тетушки, просто их хапают людей, такой хапун, якби. Ну, як у Беларуси. Это то, что это подобно. Но это развивается такими сценариями русско-белорусскими. На жаль, это в Грузии такого не было ранее. И люди в шоке зараз. Я просто слухаю моих сябров з Тбилиси, які говорят, что у нас іде белорусизация или лукашенкизация країни. Это вельми тревожно. Можа, апошняе вам яшчэ пытанне задам. Украіна зараз уводзіць санкцыі супраць Грузіі. Вы, магчыма, пра гэта чулі. Да, я чуў. ЗША збіраюцца таксама ўвесці санкцыі. Ёсць размовы ў некаторых іншых краінах. Ці гэта слушна? Ці не апынецца так, што ў выніку гэтых санкцыяў заходніх нават тая частка там грамадства, якая была, ці нават тая ж партыя, якая, якраз вы кажаце, яны бізнесмены, яны просто скажуць, ну, раз там дзверы зачыненыя, то мы на ўсход там ці ў Расію. Есть питание про эффективность санкций и про их поступовость, консеквенцию, як они могут быть больными для людей, які приймають решения, які тримають владу. И это завсёды просто, но санкции против Лукашенки не працавали, ведаем, хотя это были вельми сильные санкции, ограничения на экспорт продукции, финансовые санкции, визовые санкции. Но, как мы видим, диктаторы могут себе жить даже так само с санкциями. Они умеют, имеют свое ноу-хау и делятся этим ноу-хау, как эти санкции байпасіць, абыходзіць іх. Я прачытаў сёння нават, што 15-й пакет санкцыяў быў не ўзгоднены, у еўразвязе павінны былі прыняць зараз 15-й пакет санкцыяў і не ўзгаднілі, таму што Літва і Латвія заблакавалі гэтае рашэнне праз тое, што еўразвяз усцяж дазваляе заходнім кампаніям працаваць у Расіі. На жаль, мы ведаем, што шмат продукции с Западной Европы идет праз другие краины, тем лику праз Турцию, праз
Казахстан, праз там... Здаецца, і Грузія таксама была І Грузія выкарыстана тоже была у выкарыстана. гэтым і дапамагала і Расіі, і Як Беларусі такі, да, абыходзіць санкцыі. пасереднік. Як хаб. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Я думаю, што нашым гледачам нашмат цяпер лепш зразумела, што адбываецца, а таксама даволі такі цікавы, не зусім такі традыцыйны погляд на Грузію ад чалавека, які апошнія 8 гадоў правёў там у статусе амбасадара заходняй краіны, Польшчы. Дзякую вам яшчэ раз. Доктар Марыуш Машкевіч быў маім госцем. Паводле расійскага інфармацыйнага агенцтва ТАСС, зрынуты прэзідэнт Сірыі Башар Асад з сям'ёй знаходзіцца ў Маскве. Паводле крыніцаў выдання, у Крамлі ім быў нададзены палітычны прытулак. А іншыя важныя навіны тыдня глядзіце ў нашым традыцыйным аглядзе за 100 секундаў. Александр Лукашенко прызначыў новага міністра культуры. Ім стаў дэпутат палаты прадстаўнікоў Руслан Чарнецкі. Ён мае акторскую адукацыю, працуе паводле спецыяльнасці ў Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Максіма Горкага. Чарнецкага можна пабачыць у кіно, да прыкладу, ў серыялах «Мухтары», «Сваты», а таксама ён адзін з вядоўцаў праграмы «Наша утро» на ОНТ. Цены на платны прыём у дактароў вызначылі канкрэтнымі лічбамі. З 1 лютага 2025 года самы танны першасны прыём у лекара будзе каштаваць 35, а самы дарагі 57 рублёў. Цены на кансультацыі дактароў-спецыялістаў пачынаюцца ад больш як 40 рублёў і могуць вырасці ледзь не ўтрая ў залежнасці ад навуковай ступені медыка. Стаматалагічных паслуг гэтыя нормы не датычаць. Беларускую выцінанку ўключылі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. Выцінанка – традыцыйнае беларускае мастацтва выразання з папіра, і яно пашырылася на тэрыторыі нашай краіны ў 19 стагоддзі. Першасная задача выцінанкі – аздаблення. Выцінанка стала 6-й беларускай культурнай традыцыяй, якую ўнеслі ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў ЮНЕСКА. У Варшаве пачаўся суд у справе аб згвалтаванні і забойстве 25-гадовай беларускай Елізаветы. Абвінавачаны 23-гадовы паляк Дор'ян С. прызнаў віну ў згвалтаванні, але патлумачыў, што не хацеў забіваць дзяўчыну. Справу ў закрытым рэжыме разглядае акруговы суд Варшавы. Трагедыя адбылася 25 лютага. Дактары змагаліся за жыццё Елізаветы некалькі дзён, але 1 сакавіка яна памерла ў рэанімацыі. Фонд Байсол абвясціў халядную акцыю дапамогі дзецям палітвязняў «Падорым дзецям цуд». Мэта акцыі нагадаць дзецям, што тыя не самотныя, а свет навокал напоўнены клопатам і салідарнасцю. Дапамагчы можна проста пералікам грошай, якія, як абяцаюць арганізатары, пойдуць на падарункі. На кожнае дзіця плануецца выдаткаваць 100 еўраў. Каб атрымаць такі падарунак, трэба напісаць заяўку ў фонд Байсол. А я на гэтым тыдні прачытаў навіну пра тое, што ў Александра Лукашэнкі можа быць яшчэ адное пазашлюбнае дзіця. Дачка Крысціна, 2000 года нараджэння, ад жанчыны са Шклова, якая працавала цырульніцай. Інфармацыю пра гэта апублікавалі расследавальнікі выдання «Бюро Медыя». І калі вам цікава, то раю зайсці на іхную старонку і прачытаць гісторыю цалкам. Я толькі скажу сваё прыватнае меркаванне. Хоць жалезных доказаў таго, што гэта дачка Лукашэнкі няма, факты, якія прыводзяць журналісты, а таксама сведчанні набліжаных да дыктатара асобаў, не пакідаюць сумневаў, што гэта так. Але я хачу паразмаўляць не пра гэтую дзяўчыну, а шырэй, пра духоўнасць і сямейныя каштоўнасці, якія ў нас, як вядома, ёсць, а на бездухоўным захадзе іх, зразумела, няма. Засвойваць сямейныя каштоўнасці трэба перш за ўсё на прыкладзе бацькоў, а не падчас урокаў, распавёў Лукашенка сёлета ў сакавіку перад поўнай заляй актывістак Беларускага саюзу жанчынаў. А яшчэ ён вельмі любіць казаць пра моцную і традыцыйную сям'ю. А мне тут падумалася, а які ж ён сам прыклад дае? Якія каштоўнасці прапагандуе Лукашенка ўласным жыццём? Чалавек, які 30 гадоў таму з'ехаў ад жонкі двух сваіх старэйшых сыноў і нават не развёўся з ёй. Мае, як зараз высвятляецца, двух пазашлюбных дзяцей ад двух розных жанчын. Прычым сына прызнаў, а дачку схаваў. Я не тое, каб не разумею, што ў жыцці бываюць розныя сітуацыі, але ў такім выпадку трэба хоць крышачку сумлення мець, а не вучыць людзей навокал сямейным каштоўнасцям. Вы, спадар Лукашенка, або трусікі надзеньце, або крыжык здыміць. Нездарма кажуць, рыба гніе з галавы. І ў выпадку нашай краіны, на вялікі жаль, гэта менавіта так. Сямейныя каштоўнасці ў духоўнай Беларусі і Расіі настолькі высокія, што нашая краіна ажно на 2-м і 5-м месцы ў сусветнай статыстыцы па колькасці разводаў. У Расіі амаль 4 разводы на 1000 жыхароў. У Беларусі, паводле дзяржаўнага Белстата, 3,7.
Горш за Расею ў цэлым свеце толькі Мальдывы, а перад беларусамі яшчэ толькі Грузія ды Малдова. А дзе ж у той статыстыцы бездухоўны захад, на якім ніякіх сямейных вартасцяў не засталося? Калі ласка, Злучаныя Штаты 2,8 разводаў на 1000, то бок на траціну меней, чым у Беларусі. Нямецчына і Францыя 1,9, на палову меней, чым у нас. Великабрытанія 1,8, Польшча 1,7. І што на гэта скажуць Гіген ды Азаронак? Дык у каго атрымліваецца мацнейшыя сем'і і ў каго лепшыя каштоўнасці? Чую, як Азаронак і Гіген ужо крычаць: а давайце тады духоўнасць у чымсьці іншым мераць. Давайце. Напрыклад, у тым, як часта людзі гэтую самую духоўнасць практыкуюць і ходзяць у храмы. Паводле апытання даследчага цэнтру ІПМ у Беларусі ходзяць у царкву хаця б раз на тыдзень крыху болей за 6% насельніцтва. У Расіі гэты паказнік каля 7%, прычым сярод праваслаўных значна ніжэйшы, усяго каля 3%. Ну а што там у бездухоўных англасаксаў? А ў Великабрытаніі гэты паказнік удвая вышэйшы, чым у Беларусі, 12%, а ў Злучаных Штатах, увага, 25%. Кожны 4-й амерыканец хоць раз на тыдзень ходзіць у храм. Гэта ў 3,5 разы часцей, чым у Расіі, і ў 4 разы часцей, чым у Беларусі. Дык хто ў выніку бездухоўны? Ну і апошняе, можа не зусім відавочнае, але асабіста для мяне вельмі паказальнае. Гэта памяць пра сваё мінулае. Нават калі мінулае не вельмі далёкае і даволі спецыфічнае. Нашы рэгулярныя гледачы ведаюць, што я вялікі аматар авіяцыі і касманаўтыкі. У апошнія некалькі месяцаў я наведаў шэраг музеяў авіяцыі на бездухоўным захадзе. Я пакажу вам здымкі з пражскага музея, дзе чэхі па маленькіх кавалачках аднавілі свае гістарычныя самалёты, некаторым з іх ужо болей за 100 гадоў. Усе аэрапланы пад дахам у надзвычай прыгожай экспазіцыі. А вось музей у Вашынгтоне, адзін з галоўных музеяў авіяцыі ў Злучаных Штатах. Вось Space Shuttle Discovery, які лётаў у космас 39 разоў. Усё дагледжана, экспанаты ў ідэальным стане, без аніводнай пыліначкі. На бездухоўным захадзе ганарацца сваімі тэхнічнымі дасягненнямі і захоўваюць іх у ідэальным стане. Ну а зараз вернемся ў духоўную саюзную дзяржаву. Спачатку давайце знойдзем савецкі аналаг амерыканскага Space Shuttle, які ўсяго адзін раз лётаў у космас. Дзе ён? Менавіта той гістарычны касмічны карабель «Буран». А нідзе. Ангар, у якім ён захоўваўся, абваліўся і цалкам яго разбурыў. Легендарную машыну разабралі на металалом і прадалі. Застаўся другі экземпляр, які выглядае сёння як куча смецця. Ну і зусім асабістая гісторыя. У маім родным Берасці таксама быў музей авіяцыі і касманаўтыкі. Беларус Пётр Клімук, які тройчы лётаў у космас, нарадзіўся недалёка ад Берасця, а таму такі музей тут абсалютна апраўданы. Калекцыя касмічных артефактаў месцілася ў вялікім самалёце Іл-18, што стаяў паміж жылымі дамамі. Былі ў музеі экспанаты, зробленыя маімі юнацкімі рукамі. Сёння ў Берасці няма ні музея, ні самалёту. По аднойчы ноччу нехта выбіў в акно і проста спаліў гэты музей знутры. Спалены самалёт разабралі на часткі і вывезлі ў Менск. Паказальна, праўда? Так што наступным разам, калі вам нехта будзе распавядаць пра святыя сямейныя каштоўнасці, духоўную, трыадзіную Русь і бездухоўны захад, задайце яму пытанне, а ў чым гэта ўсё вымяраецца? Бо колькасць цэркваў, прададзеных крыжыкаў на душу насельніцтва і крыкаў пра тое, што нашая мараль самая лепшая, мяне ніяк не пераконваюць. Спачатку пакажыце, колькі ў вас распадаецца сем'яў і ў якім стане вашыя старыя касмічныя караблі. А ў Вільні на гэтым тыдні прайшоў другі раунд стратэгічных перамоваў паміж прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў і ўладамі Злучаных Штатаў Амерыкі. Удзельнікі падводзілі вынікі, што паспелі зрабіць ад папярэдняй такой сустрэчы і чаго чакаць ад наступнага года супрацы. Журналістаў дапусцілі толькі на прывітальную частку размовы, але на месцы працавала мая калега Кацярына Гардзеева і яе падрабязнасці таго, што засталося за кадрам.
Як зменяцца палітычныя стасункі паміж ЗША і Беларусю пасля выбараў? Ці будзе новы амерыканскі ўрад падтрымліваць беларусаў на шляху да незалежнасці? Гэткія пытанні прагучалі ў Вільні. У літоўскай сталіцы адбыўся другі раунд стратэгічных перамоваў паміж прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў і ўладамі ЗША. Быць паслядоўным і адказным запрапанавала Святлана Ціханаўская ўраду Злучаных Штатаў Амерыкі. Пра неабходнасць карэктавання стратэгіі датычнай Беларусі абраная прэзідэнтка заявіла падчас вітальнага слова. Нам неабходна распрацаваць канкрэтныя крокі наконт таго, што можна зрабіць у найбліжэйшыя месяцы і найбліжэйшыя гады. Захады дзеля ціску на рэжым і вызвалення палітвязняў. Крокі ў стварэнні асноваў дэмакратычнай дзяржавы, ад вольных медыяў да сумленных выбараў. Таксама мусім прызнаць большыя стаўкі. Беларусь – гэта не ізаляваная барацьба, гэта поле барацьбы за душу Еўропы. Паводле плану дэмакратычных сілаў ЗША мусіць працягваць ціск на рэжым Лукашэнкі, не спыняць працу ў прыцягненні яго да адказнасці, аказваць дапамогу грамадзянскай супольнасці і падтрымліваць беларусаў у пераходны перыяд. Чакаецца, што захады дапамогуць хутчэй развязаць шэраг складаных пытанняў. Самае галоўнае гэта як вызваліць наших палітычных зняволеных, якія яшчэ шляхі можна тут прыдумаць, каб гэта зрабіць. Наша мэта гэта было праз ціск на рэжым Лукашэнкі і праз дапамогу беларускаму грамадзянскаму руху. Далей гэта вызваленне краіны ад паўзучай акупацыі Расіі і ад лукашэнкаўскага рэжыму. Паўстала ж новая стратэгія на падмурку двухбаковай працы, што офіс Ціханаўскай вёў з прадстаўнікамі ўраду ЗША з 2020 года. Як еўрапейцы абвясцілі, што выдзеляць 3 мільярды на першым этапе пераходнага перыяду, каб падобную праграму амерыканцы абвясцілі. Такі своеасаблівы, мы называем яго маршал-план для Беларусі пасля другой сусветнай вайны. Планы амбітныя, але ці будуць яны рэалізаваныя? Перамовы адбыліся падчас транзіту ўлады ад папярэдняга прэзідэнта Джо Байдена абранаму Дональду Трампу. Амерыканскаму ўраду цяпер зусім не да беларускіх праблемаў, мяркуе Антон Пенькоўскі. Як мы гэта бачылі ў апошні раз, калі быў абраны Дональд Трамп прэзідэнтам Злучаных Штатаў, былі вельмі вялікія змены і шмат вашынгтонскіх бюракратаў прост звольніліся. І вельмі такі доўгі час нават у дзяржаўным дэпартаменце Злучаных Штатаў не было дастаткова спецыялістаў па вельмі шматлікіх накірунках, уключаючы Беларусь. Я мяркую, што зараз гэтая сітуацыя можа паўтарыцца. Летась ЗША ўвялі 5 пакетаў санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Сёння рэстрыкцыі дзеюць супраць беларускіх калійных прадпрыемстваў і арганізацыяў вайскова-прамысловага комплексу. Мы наладзілі канал камунікацыі па санкцыях менавіта ваенных. Прадпрыемствы, асобы, звязаныя з рэжымам Лукашэнкі, якія ўдзельнічаюць у абыходзе санкцыяў, альбо якія пастаўляюць ці дапамагаюць пастаўляць узбраенне Расіі праз Беларусь. І шэраг санкцыйных пакетаў, якія былі сёлета ўведзены на аснове нашай інфармацыі, ну і нашых калег з беларускага дэмакратычнага руху. У распрацоўванні абмежаванняў бралі ўдзел прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету, каардынацыйнай рады, Белпол ды іншай грамадзянскай ініцыятывы. Дзякуючы супрацы пад забарону трапілі і улюбленыя цацкі Лукашэнкі. Мы працавалі ў рамках групы адказнасці. Я з'яўляюсь каардынатарам з беларускага боку. Адбылося некалькі пасяджэнняў. Прыклад я магу толькі адзін правесці. Усе самалёты Лукашэнка пад санкцыямі. Вось калі ласка вынікі працы гэтай групы. Аднак ёсць і прагалы ў працы, прызнае старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Што не атрымалася, у нас было шмат планаў па культурнай супрацы. Так павялічылася падтрымка на культурныя праекты. Гэта мова, гісторыя, ідэнтычнасць. Але мне здаецца, не ўсё было рэалізавана. А беларускі акт аб дэмакратыі не паспелі прыняць, але мы спадзяёмся, што ён будзе прыняты ў пачатку наступнага году. Гэта не наша віна, гэта амерыканская ўнутраная палітыка, і так і не быў прызначаны спецпасланнік. Дэталі ж сёлетніх перамоваў пад сакрэтам. Асноўная частка стратэгічнага дыялогу праходзіла ў зачыненым фармаце без прысутнасці прэсы. Паводле планаў дэмакратычных сілаў, перамовы ў межах стратэгічнага дыялогу Беларусь-ЗША мусяць адбывацца штогод. Гэтак вынікі працы над сёлетнімі дамоўленасцямі даведаемся на лета. Кацярына Гардзеева, Белсат.
І ў працяг навінаў ад беларускіх дэмакратычных сілаў народнае антыкрызіснае ўпраўленне працягвае працу па унясенню ў санкцыйныя спісы суддзяў, датычных да палітычнага пераследу беларусаў. У сваім новым відэа каманда НАУ расказала пра перавертняў у мантыях, якія парушалі закон на загад Лукашэнкі. У санкцыйныя спісы еўразвязу ўключаныя 60 беларускіх суддзяў, якія выносілі палітычна матываваныя выракі. Каманда народнага антыкрызіснага ўпраўлення мае намер пашырыць гэты спіс і дадаць у яго яшчэ 40 особаў. Судей в Беларуси много, но лишь часть из них отличилась в фабриковании политически мотивированных дел. И каждый из них будет привлечен к ответственности. Мы помним про каждого. Ведь они превращают суды в Беларуси в инструмент террора. Эти люди ломают судьбы невиновных. Они лишают свободы, здоровья, а иногда и жизни. Они выносят приговоры, от которых разделяются семьи, замолкают голоса людей, которые выступают против произвола и беззакония в Беларуси. Их работа – это политически мотивированное преследование. Всем фигурантам стоит помнить простую формулу. Сегодня санкции, завтра уголовные дела. Правосудие рано или поздно настигнет каждого. А на наступным тыдні Белсат будзе адзначаць 17 гадоў сваёй дзейнасці. Салідны ўзрост як на праект, які пачынаўся з аднаго кароткага 10-хвіліннага выпуску навінаў і толькі пазней паступова пераўтварыўся ў буйную медыякарпарацыю. Каб пералічыць усё, што тут паўстала, усе праграмы, усе дасягненні, усе ўзнагароды, трэба будзе стаяць і казаць гадзінамі. Белсат выхаваў вялікую колькасць тэлевізійнікаў, дакументалістаў і дзясяткі, калі не сотні іншых адмыслоўцаў. На Белсаце выраслі новыя медыі. Напрыклад, рускамоўны праект «Вот так», які нядаўна стаўся асобнай незалежнай ад Белсата рэдакцыі. Я загадзя віншую ўсіх, каму дарагое гэтае свята, і віншую вас, шаноўных гледачоў тэлеканала Белсат, з гэтым днём. І на гэтым развітваюся, зычу добрага вечара і ўдалага новага тыдня. До сустрэчы!